Другая сусветная вайна магла скончыцца яшчэ 26 жніўня 1941 года. У адным самалёце над Беларусю ляцелі Гітлер і Мусаліні, і ён ледзь не разбіўся. Навошта быў гэты смяротна небяспечны палёт? Каб уразіць нерашучага Мусаліні, чые войскі правальваліся па ўсіх франтах, і Гітлер прывёз яго ў самае пекла, у Брэст. Гэта была экскурсія ад д'ябла. Гітлер хваліўся сваёй цуда-зброяй, 60-сантыметровай марцірай Карл, якая сцірала ў пыль любыя ўмацаванні. Ён вадзіў Мусаліні па руінах, паказваючы доказ сваёй непераможнасці. Гітлер бачыў перад сабой толькі перамогу, але ён не разумеў аднаго. Гэтыя сцены, якія трымаліся супраць яго пачвары цэлы месяц, былі доказам не яго сілы, а неверагоднай мужнасці іх абаронцаў. Сёння той цудазброі засталіся толькі музейныя экспанаты, а Брэсцкая крэпасць – сусветны сімвал, бо дыктатуры сыходзяць, а подзвіг застаецца.